Вітаю, сябры! Продолжаем знакомство с новогодней книгой белорусской письменницы, казачницы Алены Масла «Каляды с Хроснай». Мы лётаем на Пегасе. Яшчэ не адчыніўшы дзвярэй пад'езда, мы зразумелі, што дзеці пазбіраліся ў двары. Ад іх дружнага плачу над зламанымі пегасавымі крыламі трэсліся ажно сцены дома. А за бліжэйшымі дрэвамі хаваліся хлапчукі-шкоднікі і рагаталі. Я думала, Хросная на іх хоць накрычыць, хоць пасарамаціць іх, а яна нават і не глянула іхны бок. «Годзе румзаць», – строга сказала яна дзецям, – «лепш давайце рабіць справу». І яна даручыла дзецям моцна трымаць наш дзівосны шалік, а сама ўзяла некалькі памочнікаў, і зараз яны аднавілі пегасу крылы. «Дзякуй, што не вельмі шчыравалі, ламаючы нашага пегаса!» – крыкнула яна хлапчукам за дрэвамі. Потым узяла шалік і абвязала яго вакол пегасавай шыі. Некалькі імгненняў той стаяў нерухома, а тады застрыг вушамі, страсянуў грывай, стукнуў капытом і узняўся над зямлёй. Гэты наш лятучы шалік памог пегасу зняцца ў паветра і цяпер імкнуўся знесці яго за аблокі. Але, пакружыўшыся над домам, пегас прызямліўся. «Ён вярнуўся, каб павазіць вас», – сказала Хросная. На знак згоды крылаты конь кіўнуў галавой. І Хросная падсадзіла яму на спіну аднаго з дзяцей. А потым мы па чарзе, ад самага малодшага да старэйшых, луналі над зямлёю. І ў кожнага ў душы нараджаліся такія прыгожыя словы і паэтычныя радкі, што назаўтра мы закідалі вершамі ўсе дзіцячыя часопісы і газеты. Іх надрукавалі і доўга потым абмяркоўвалі тое, як многа ў нашым горадзе маладых паэтычных талентаў. Хлапчукам, якія зламалі пегасу крылы, таксама захацелася палётаць. Яны нясмела прыблізіліся да нашай кампаніі і, заікаючыся, спыталіся ў Хроснай: «А ці можна нам паездзіць на гэтым кані?» Пегас гнёўна заржаў і падбрыкнуў нагой. Хлопчукі спалохаліся і скочылі ў бок. «Шкада», – сказала Хросная, – «але ён адмаўляецца вас вазіць, бо гэта ж не проста конь, а крылаты конь. Ён возіць людзей у свет паэзіі, а вы хацелі яго пакінуць без крылаў». Тут хлапчукі загаласілі гучней за малых, калі тыя плаквалі разбуранага пегаса. І нам, шчыра кажучы, стала іх шкада. Яны ж такія, як і мы, дзеці, но толькі памыліліся ў сваім учынку. «Дык што, нам цяпер ніколі не лётаць над зямлёй?» «На шчасце, вы можаце яшчэ ўсё паправіць, калі пастараецеся і сваімі рукамі злепіце яшчэ аднаго крылатага коня. Абяцаю, што дапамагу яму падняцца ў паветра. На гэты выпадак я падрыхтавала крыху нітак з чарадзейнага клубка». Назаўтра хлапчукі цэлы дзень шчыравалі над сваім пегасам, а ўвечары створаны імі крылаты конь узняў іх у паветра. Якія пасля гэтага вершы напісалі хлапчукі, іх таксама надрукавалі, а строгія крытыкі сказалі, што ў гэтых вершах, як ні ў якіх іншых, шмат пачуцця і шчырасці. І мы ведалі чаму. «Яны не проста свайго пегаса са снегу вылепілі», – сказала Хросная. «Яны перамаглі сваё жаданне знішчаць, а гэта дорага даецца». Ну і напрыканцы я хачу пачытаць вам той раздзел, які называецца «Я ад'язджаю дадому». За цудамі і прыгодамі зусім незаўважна праляцеў час. Дні мільгацелі, як хвіліны, але гэтулькі ўсяго змяшчалася ў іх, што, выдавала, я пражыла ў Хроснай не 2 тыдні, а шмат-шмат гадоў. Мая мама, бабуля і дзядуля пад наглядам цёткі Вольгі, нашай суседкі-медсястры, канчаткова паправіліся. Мы з Хроснай увесь час стараліся іх падтрымаць. З дзядзькам Толікам, калі ён ехаў ад сваёй матулі, перадалі ім слоік духмянага мёду, пакунак нашых чароўных салодкіх сняжынак ды цукерак.
і кожны дзень тэлефанавалі, каб даведацца пра здароўе і сказаць, што ў нас усё добра. Праўда, я маўчала наконт гарналыжнага курорта і катання на Пегасе. Вярнуся дадому, цалюсенькая і здаровенькая, тады ўсё маме і раскажу. А калі расказваць цяпер, яна будзе перажываць, што я захварэю ангіны ці заражуся цудамі і забяры мяне ад хроснай. А мне так хацелася, як мага даўжэй пагасціць у яе. Але час расстання набліжаўся. Той раніцай піражкі ў хроснай удаліся смачныя, не наесціся. Мы елі піражкі, запівалі мятнай гарбатай і размаўлялі, успамінаючы мінулы Новы год і каляды. Раптам, спакойна, як бы між іншым, хросная сказала: «Пора збірацца дадому, моя дарагая дзяўчынка, заўтра па цябе прыедуць». Ад нечаканасці я нават папярхнулася. Вядома, я жа ўжо крышачку пародных засумувала, але як можуць хросная так спакойна гаварыць пра наша расстанне? Я моўчкі глядзела на яе. Па твары хроснай зноў блукала усмешка, паводле якой было здагадвацца пра дзівосы. Я пракаўтнула раптоўныя слёзы разам з кавалкам пірага. «Дадому цябе завязе тата. Ён знарок вяртаецца з камандзіроўкі праз наш горад, каб забраць цябе». Ото ж навіна! Ото ж цуд! Дзядуля Мароз і на самае найпатаемнейшае маё жаданне зразумеў. Я убачу тату. Настрой – непрадказальная рэч. Толькі што прапаў, а цяпер з'явіўся зноў. Для такой хвалі і радасці мяне накрыў, што нават няёмка стала перад хроснай. «Хросная, моя любая, ты даруй, што я больш не сумую, хоць і расстаюся з табой. Я цябе вельмі люблю, але без таты мне было так адзінотна». «Ах, моя дарагая дзяўчынка», як заўсёды ласкава сказала хросная, «ці ведаеш ты, што добрыя чараўнікі не павінны смуткаваць зусім? Ад гэтага яны дыскваліфікуюцца, гэта значыць страчваюць свае чароўныя здольнасці. Тое, што ты хутка дала рады свайму суму, толькі плюс табе. Ды і мы з табой цудоўна бавілі час, успамінаў будзе да наступных калядаў». І мы пайшлі збіраць мае рэчы. Хросная зняла са сцяны карціну з выявай анёла. «Вось павесіш над сваім ложкам дома». Пасля яна спакавала салодкія гасцінцы для ўсіх маіх сяброў, тых, што ў бабулі і дзядулі. І нарэшце прынесла мяшэчак з зорнымі каменьчыкамі. «Пара адкрыць табе іх таямніцу», – сказала хросная. «Мы ведаем, што гэта незвычайныя каменьчыкі. Але галоўнае, яны могуць зноў стаць зоркамі. Як толькі ты пражывеш дзень у думках і клопатах пра блізкіх, адзін з каменьчыкаў абернецца зорачкай і падымецца на неба. Так пакрысе ты можаш запаліць сваё сузор'е добрых спраў». Я запляскала ў ладкі. «Гэта цуд! Запаліць сваё сузор'е! От ужо я буду старацца з усіх сілаў!» Але тут мне зноў стала сумнавата. «Хросная, любенькая, я без цябе прападу». «Вось гэтаму дазволь не паверыць, дарагая моя дзяўчынка. Ты ж маленькая чараўніца, а яны без дай прычыны не прападаюць. А калі ўсё ж пачнеш сумаваць крышачку для настрою, успомні пра мае падарункі, глянь на іх, і радасць вернецца да цябе абавязкова». І тут у акно на апошнім паверсе самага высокага ў горадзе дома зноў пастукалі. Гэта значыла толькі адно. Здарылася нешта незвычайнае. Мы кінуліся да акна. Над зямлёй, на вышыні, з якой быў відаць увесь горад, лунаў белы як снег Пегас з шалікам на шыі. А на спіне ў Пегаса сядзеў мой тата. Мы насцеж расчынілі в акно. Пегас уляцеў у пакой, і я кінулася да таты ў абдымкі. Ён стаў кружыць мяне па пакоі, прыгаворваючы: «Красунька моя, любая моя дачушка». А хросная з Пегасам моўчкі стаялі збоку і шчасліва усміхаліся. Калі мы крышку супакоіліся, тата стаў расказваць: «Уяўляеце, я ледзь дабраўся да вас.
У час калядных вакацыяў білету на самалёт не дакупіцца. А калі мне нарэшце пашанцавала, надарылася нялётнае надвор'е. Я цэлыя суткі прасядзеў у аэрапорце. Часу вольнага было шмат, і я стаў складаць вершы. Толькі напісаў: «Мілая дачушка, дзяўчынка дарагая». Як проста перада мной з'явіўся сапраўдны Пегас. «Сядайце на мяне», – сказаў ён, – «і на крылах паэзіі я дамчу вас да дачушкі, хутчэй за ўсялякі самалёт». «Так не бывае», – здзівіўся я. А ён адказаў: «Ну, мусіць, бывае, раз мы з вамі гаворым», – адгукнуўся Пегас. «І вось я ў вас, а мае спадарожнікі, можа, яшчэ і ў самалёт не селі», – расказваў тата, то зноў падкідываючы мяне пад столь, то дастаючы з сумкі падарункі для нас з Хроснай. «Ну і цудоўна», – сказала Хросная, і, вядома ж, запрасіла ўсіх піць гарбату. «Дзякуй, я ўжо лепш у небе палётаю», – ветла адмовіўся Пегас. «Мне гарачага нельга, не забывайцеся, я ж са снегу вылеплены». «Ой, даруй, дружа», – пляснула рукамі Хросная, – «ад шчасця я пра ўсё забылася. Але і для цябе ў мяне знойдзецца пачастунак». Яна выйшла на кухню і адразу ж вярнулася, несучы талерку марозіва з бананамі, запасы якога захоўвала ў лядоўні яшчэ з навагодняй ночы. Пегасу марозіва спадабалася. Але з'еўшы яго, ён усё-такі папрасіў пусціць яго ў неба, бо ён крылаты конь, і яму трэба лётаць. «Я вярнуся, каб завесці вас да мамы», – паабяцаў Пегас. А я выйшла да дзяцей у двор, каб развітацца. «Віка, прыязджай часцей», – сталі прасіць яны. «З табой тваёй Хроснай так весела». Потым я вярнулася дадому і стала абдымаць цацкі. І ружовага слана, і малпачку, і цмачанё. А яны гарнуліся да мяне сваімі мяккімі шчочкамі і, здавалася, таксама прасілі не забывацца іх. На расстанні разам з Хроснай і татам мы падышлі да акна, каб яшчэ раз глянуць на горад з вышыні птушынага палёту. Горад сляпіў вочы сваёй беллю, зіхацеў у промнях сонца дыяментамі сняжынак. А сняжынкі так пераліваліся і ззялі, што я захвалявалася, ці парассыпала я выпадкам сваіх зорных каменьчыкаў. Я дастала срэбны мяшэчак і стала лічыць каменьчыкі-зорачкі. Іх паменшыла на 10. «Хросная, што рабіць? Я, здаецца, згубіла некалькі нашых зорачак», – закрычала я. «Ці не яны так зяют на снезе?» «А я хіба не казала, дарагая моя дзяўчынка, што гэтыя каменьчыкі могуць зноў стаць зорачкамі і вярнуцца на неба. Відаць, ты паспела зрабіць нешта добрае за гэтыя дні. Дык і іх паменшыла ў тваім мяшэчку», – супакоіла мяне Хросная. «Калі ты будзеш старацца надалей, гэтыя каменьчыкі-зорачкі скора кончацца. Але не засмучайся, прыязджай да мяне зноў, мы новых наловім. Няхай такога зарападу, як напярэдадні гэтага новага года, і не выдасца яшчэ 100 гадоў, але драбнейшыя бываюць часцяком, і ўсе яны пралятаюць паўз маё акно». Я абняла Хросную і моцна пацалавала. «Як добра, Хросная, што ты жывеш так высока», – сказала я. «Які цуд, што ты ў мяне чараўніца». І я дастала падарунак для Хроснай, які тайком ад яе рабіла з вечара. Я намалявала фарбамі яе партрэт і цяпер, адвітваючыся, аддала. Хросная расцвіла ад шчасця, і адразу са срэбнага мяшэчка з каменьчыкамі паднялася маленькая зорачка і паляцела на неба. «Вось ты і ўбачыла, як нараджаюцца сузор'і, дарагая моя дзяўчынка», – сказала Хросная. «А гэта дадзена не кожнаму, нават даросламу чараўніку». Потым яна адчыніла ў гасцёўні акно і пасадзіла нас з татам на спіну Пегасу. Мы крэпка абняліся на расстанне і ўзвіліся над аблокамі. Спадзяюся, што гэта кніжка вам спадабалася, і вы будзеце шукаць яе, будзеце набываць яе ў кнігарнях і па тых адрасах, якія я пакінуў у сваіх сацыяльных сетках. А яшчэ я раю тым, хто хоча больш даведацца пра кнігу, пра што яна, звярнуцца да папярэдніх маіх запісаў на канале «Казкі на канапе» і паслухаць іншыя гісторыі, якія адбыліся
з Вікай і яе хроснай падчас калядна-навагодніх святаў. А я з вамі развітваюся, жадаю вам шчасця, творчасці і заўсёды хай у вашых душах жыве дабрыня і спагадлівасць. Да пабачэння, да сустрэч на канале Казкі на канапе.